Вітаю вас, слухачі і глядачі канала «Казки на канапе». Менш як праз 3 месяцы мы ўжо будзем з вами сустракаць Новы год. А рыхтавацца да яго ніхто нам не забараняе ўжо і зараз, у кастрычніку. Навагоднія сюрпрызы і падарункі. Што можа быць лепш для дзяцей, ды і для дарослых, скажу я вам шчыра. А я сегодня хочу познакомить вас, мои сябры, с новой книгой белорусской письменницы, книжной феи Кацярыны Хадашевич-Лесовой, якая называется «Вухутик и Дива». Вельмі спадзяюся, что многие из вас после знакомства с этой книжкой на моем канале пожадают набыть ее у якости новогоднего подарунка для детей або унукаў. Я асабіста вельмі рада таму, што атрымала ў падарунак эту кнігу з аўтографам аўтара. Калі коротка ахарактарызаваць гэта выданне, то можна сказаць наступнае. Казка кніжнай феі ажывае і ідзе ў рэальнае жыццё. Справа ў тым, што літаратурныя персонажи книги по задуме автора гармонично пераплятаюцца з рэальнымі людзьмі, якія жывуць побач з намі, і гэта робіць сюжэт казачна-рэалістычнай гісторыі яшчэ больш захапляльным. Адна з галоўных гераінь твора, дзяўчынка Улада, рыхтуецца разам з бацькамі да навагодніх святаў. І тут дзяўчынку чакае сюрприз. Нечаканы такі сюрприз. Да яе ў госці завітвае іншапланетны сябар Вухутик. Для тых, хто яшчэ не знаёмы з Вухутикам, хочу сказаць, што гэта хлопчык з іншай планеты. Вухуці, якога аднойчы намалявала Улада на аркушы паперы. І зараз я вам коротенька пачытаю, хто ж такі Вухутик. Першая сустрэча была вельмі дзіўная. Усё пачалося ў той дзень, калі Улада заўважыла, што на аркушы паперы ў яе альбоме для малявання мігціць кропка. Дзяўчынка паставіла на яе дзюбку алоўка, а кропка адскочыла. Тады грыфель пабег яе даганяць, пакідаючы на паперы след. Памітусіўшыся па аркушы, кропка вярнулася туды, адкуль пачала свой забег, і раптам знікла. Юная мастачка заўважыла, што вынікам гульні ў даганялкі стаў незвычайны малюнак. Атрымалася дзівосная і сімпатычная істота з носам дудачкай і ліхтарыкам на ілбе. Далей распачалося зусім ужо чароўнае. Выява аддзялілася ад паперы і заскочыла на стол. А сам нечаканы госць павітаўся: «Вуху-вуху!» Улада так і назвала свайго новага сябра Вухутик. Высветлілася, што ён трапіў у страшэнную касмічную буру, калі ляцеў на сваім карабліку па зорных далячынях. Яшчэ імгненне, і небарака разбіўся б. Але дзяўчынка з зямлі ўбачыла яго сігнал СОС, мігатлівую кропку на паперы, і выратавала, тэлепартаваўшы праз малюнак. Так яны і пазнаёміліся і пасябравалі Улада і Вухутик. А потым у іх было шмат цікавых, вясёлых, таямнічых і нават дэтэктыўных прыгод. Пазней госцю, зразумела, настаў час вярнуцца дадому, на планету Вухуцію. І Улада чакала, калі ён зноў прыляціць, дакладней тэлепартуецца да яе. Гэта заўсёды адбываецца нечакана. Вось і сёння сябар з'явіўся быццам з паветра і вельмі ўзрадаваў Уладу. У папярэдніх сустрэчах дзяўчынкі і Вухутика можна прачытаць у кніжках, якія вы бачыце на фотаздымку. Патрэбна дадаць, што ў мінулыя разы Вухутик гасцяваў на зямлі не адзін, а со сваімі сябрамі-іншапланетнікамі – Сінькай, Зялёнкай, Рудашом і Мінулай. Дык вось,
Дзве сяброўкі Сінька і Зялёнка прапалі з планеты Вухуція. І таму Вухуціку тэрмінова патрэбна было тэлепартавацца на зямлю, каб знайсці гэтых дзяўчынак-вухуцянак, якія, скажу я вам, умеюць трапляць у розныя прыгодніцкія гісторыі. Падчас прачытання кнігі вы даведаецеся, у якіх жыццёвых перапляценнях яны пабывалі, гэтыя дзве паненкі. Як кажуць, і смешна, і грэшна часам. Ужо гледзячы на ілюстрацыі да кнігі, вы здагадаліся, што з імі не засумуеш адназначна. Яны і поштай у пасылцы падарожнічалі, і нечакана ў гасцях у хлопчыкаў братоў Ромы і Арцёма пабывалі, якія весь ледь не загубілі гэтых дзяўчынак, не ведаючы, што гэта жывыя істоты, а не цацачная упакоўка для навагодніх падарункавых канфет. Далей яшчэ цікавей. Вось на дапамогу дзяўчынцы Уладзе і яе сябру Вухуціку у выратаванні гэтых шкодніц маленькіх прыходзіць рэальны персанаж, стрыечны брат дзяўчынкі, юнак на імя Стась. Дарэчы, напрыканцы казачнай аповесці мы даведаемся, кім Стасіку прыходзіцца кніжная фея, якая таксама з'яўляецца персанажам гэтай кнігі. Шмат цікавых гісторый адбылося з героямі кніг падчас падрыхтоўкі да святкавання Новага года. З вялікім задавальненнем Вухуцік і яго сябры упершыню адзначалі гэта цудоўнае свята на планеце Зямля, атрымлівалі падарункі ад Дзеда Мароза, весяліліся ўсю навагоднюю ноч. Адна з гісторый казачнай аповесці мае назву «Казка кніжнай феі ажывая». Мне яна падабаецца асабліва, шчыра вам прызнаюся. Аб чым гэта гісторыя, мы з вамі паслухаем і пачытаем у наступны раз. Я чакаю вас на канале Казкі на канапе. А сёння кажу вам да пабачэння, да новых сустрэч.